рады вітаць вас у нашым добраранку. С Новым годом, сябры! Усе паспелі загадаць свае запаветныя жаданні. А ці добра закружыліся ў навагоднім карагодзе? А мяне вельмі цікавіць, ці атрымалі вы тое, пра што прасілі ў дзядулі Мароза. Я под елочкой знайшла столькі падарункаў. Дзякуй! А мы хочам павіншаваць самого дзядулю Мароза і яго памочнікаў за тое, што ўсе нашы лісты яны прачыталі, падарункі падрыхтавалі і да нас своечасова прынеслі. Цяпер да наступнага свята можаце адпачываць і нас у сваёй дзядулі Марозаўскай рэзідэнцыі прымаць. А мы тут параіліся з Касей і Лесікам і вырашылі самі на некаторы час стаць дзядулямі Марозамі. Дзядулям Марозам буду я. І я таксама цудоўна спраўлюся. Я хачу лісты чытаць і падарункі рыхтаваць. А ты дзяўчынка. І што з таго? Я буду самым прыгожым дзядулькам Марозікам. Бията, а каму з нас быць дзядулям Марозам? Мне трэба з гледачамі гэта абмеркаваць. Ну добра, толькі хутка. Што вырашыў? Каго за дзядуля Марозу пакінем? Вы так лічыце? А давайте паспрабуем. І што вы там вырашылі з гледачамі, Біятачка? Мы з гледачамі вырашылі, што сёння весці добраранак будуць адразу 2 дзядулькі Мароза. А можа 3? Бията, хадзі да нас, Марозікам. Дзякуй, але я магу быць вашай сяброўкай дапамагатай. Заставайся снягуркай. І зараз я пайду і праверу паштовую скрыню. А гэта навошта? Так заўсёды робіць Снягурачка. Трэба праверыць, якія пасланні прыйшлі ад дзяцей. Можа, Біяце снягурцы трэба дапамагчы лісты несці? Напэўна, іх там вельмі шмат. Няўжо зараз прыйдзецца падарункі рыхтаваць і да дзяцей весці? На тройцы коней! Лесік, ты умееш кіраваць тройкай? Тройка дзядулі Мароза імчыцца вельмі хутка. І тут галоўнае моцна трымацца. Вось будзе смех, калі дзядулька Мароз згубіцца па дарозе. Дзеці могуць падарункаў і не дачакацца. А, ну так. Танцуйце! У карагод станавіцца. Можна і ў карагод, таму што лісты адрасаваны ўсім нам. Ой, гэта лісты, якія дзядуля Мароз губіў. Не, гэта нашы гледачы віншуюць нас з Новым годам. Дзякуй, так прыемна. Ой, а можна паглядзець? Вядома, нашы маленькія гледачы пастараліся. Валерыя Ляхіна з горада Жлобіна намалявала машыну дзядулі Мароза, якая вязе нам падарункі. Ой, а спецыяльна для нас з Лесікам Лерачка упрыгожыла 2 ёлачкі і падпісала іх. Паглядзіце, на гэтым малюнку адразу 3 упрыгожаныя ёлачкі. Ой, адна з іх Кася ў цудоўнай сукенцы ялінцы. А Лесік у ролі зоркі. А ў лісце ад нашага заўсядага гледача Ягора Гайдука з Барысава таксама прыйшоў вельмі прыгожы малюнак. На ім мы з Лесікам у цудоўных касцюмах. Дзядуля Мароз і Бията Снегурачка. І вельмі прыемны ліст напісаў нам Ягор. Ён піша, што кожная яго раніца пачынаецца з добраранка. І ён з цудоўным настроем ідзе ў дзіцячы садок. А яшчэ хлопчык пытаецца, колькі гадоў нам з Лесікам. Адкажам так, мы такога жа ўзросту, як і вы. Вам колькі зараз гадкоў? Вось і мы такога ж узросту. Ага. А калі нашы дні нараджэння, пакуль што сакрэт. Мы ўсіх вас запросім адсвяткаваць разам з намі. А зараз самы час падарыць нашым гледачам цікавы мультфільм. Калі ў добраранку вясёлыя дзядулі Марозы і Снягурка, давайте трошкі працягнем навагоднія святы і цудоўныя традыцыі. А якія навагоднія традыцыі вы ведаеце? Мне вельмі падабаецца традыцыя, якую шануюць у Чылі і Эквадоры. І што за яна? Жыхары гэтых краін бяруць чамаданы і бегаюць вакол сваіх дамоў. Вельмі вясёлая традыцыя. І што яна азначае? Так людзі прыцягваюць багацце і ўдачу ў Новым годзе. А мне здаецца, што больш карысна бегаць не з чамаданам у руках, а на лыжах. Правільна! Так будзеш прыцягваць здароўе і добры настрой. А я ведаю яшчэ адну традыцыю, якую вельмі любяць у Таіландзе. Расказвай, што за яна. Расказвай! Ай, Бията, што ты робіш? Пырс
спрыскаю на вас водой. Навошта? Тайцы нават абливаюць адзін аднаго з ног да галавы. Яны любяць пасваволіць. На ўсходзе лічаць, што чым больш ты намок, тым хутчэй да цябе прыйдзе шчасце. А мне падабаецца японская традыцыя. А гэта якая? Новый год сустракаць з граблямі ў руках. Навошта? Японцы лічаць, што граблямі трэба зграбаць удачу ў новым годзе. Ой, вельмі вясёлая традыцыя. А я ведаю цудоўную традыцыю, якую любяць ва ўсім свеце. Расказвай хутчэй. Здаецца, я здагадваюся, што мае на ўвазе Лесік. Гэта усмешка. Калі вы усміхнецеся таму, хто насупраць, атрымаеце усмешку ў адказ. А калі вы будете часцей усміхацца ўвесь год, больш шчырых усмешак вы атрымаеце ў падарунак. А мы кожны дзень даром вам свае усмешкі. І бачым, як вы усміхаецеся нам, і абяцаем увесь наступны год дарыць вам цудоўны настрой. І яшчэ самыя цікавыя мультфільмы. Да пабачэння. Пакуль мы мультфільм глядзелі, нам патэлефанавала маленькая дзяўчынка Ганначка. І паведаміла, што доктар не дазваляе ёй выходзіць на вуліцу. Дзяўчынка пытаецца, чым ёй займацца, каб не сумаваць. Слухай нас, Ганачка, і не засумуеш. Калі за акном дрэннае надвор'е ці не дазваляюць на вуліцу выходзіць, я доўга гляджу на сняжынкі, якія ляцяць за акном, і прыкмячаю адну самую прыгожую. Толькі такую прыгажосць нават сфотаграфаваць не паспелі. А я і не спрабую гэта рабіць. Я бяру ліст паперы і пачынаю маляваць. Тую самую сняжынку? Так. Трошкі дадаю сваёй фантазіі, і ў мяне атрымліваецца свой снегапад на паперы. А можна паспрабаваць свой талент у выразанні папяровых сняжынак. Ага. У мяне кожны раз яны атрымліваюцца самыя розныя. Бията свой пакой упрыгожыла такімі сняжынкамі. А перад сном я люблю пачытаць якую-небудзь зімовую казку. Вам якія падабаюцца? Я вельмі люблю гісторыю пра снежную каралеву. Яна моя самая любимая. А мне падабаецца казка пра снягурачку. Я люблю і кніжку чытаць, і мультфільм глядзець. А я магу много разоў перачытваць казку «Марозка» і ўяўляць марозны зімовы лес. А яшчэ можна паспрабаваць самім прыдумаць якую-небудзь зімовую гісторыю. Ці яшчэ лепш, навагоднюю. Свае гісторыі, сябры, можаце даслаць нам. Ага. Мы з задавальненнем будзем іх чытаць. Ой, загаварыліся мы з вами. Самы час мульцік глядзець. А зараз надышоў час развітвацца. Але зусім ненадоўга. Заўтра мы зноў сустрэнемся зранку. У Нашым добраранку! З Новым годам!